Ёсць рыба. Вуда гнецца. Всім прывітанне. Мяне ніхто не прасіў, але я зрабіў відэа пра тэнкару, такую вуду, японскую вуду, зробленую ў Кітаі. Я не нахлыставік, я проста вырашыў, так бы мовіць, азнаёміцца з гэтай методыкай, што да чаго. Спадзяюся, вам будзе цікава. Ну что я сегодня ловлю? Тут Пачакай хвіліночку. Тут у меня мушки кібарік. Гэта менавіта для тэнкары. Яны на такім вось гапліку, ну, даволі вялікі. Я спрабаваў на іх лавіць, ну, рыба гэта не ацаніла. А тут у меня знаходіцца тое, што я сам нарабіў. Ёсць ось імітацыя жука, 2 штукі. Вязаў тут нават сам гэта кібарі. Ну, у меня такая атрымалась. Але кажуць, што чым страшнее мушка звязана, тым лепш на яе бярэ. Крыху распавяду пра вуду. Як бачыце, па сутнасці гэта, ну, наша махавая вуда. Просто да якой прывязалі такі шнур, які тут тонкі, а там, ну, адносна тоўсты. Каб гэта як пуга добра ляцела. І на канцы прывязана просто павадок і мушка. У мяне, як бачыце, гэта капэла, гоутур нейкі. Даўжыня вуды 3,6 метра. Такі даволі просты уваход у нахлыст. Таму што ні катушак, ні гэтых шнуроў дарагіх, нічога такога няма. Ёсць такія вуды, якія каштуюць вельмі шмат. Гэта каштавала $30 там з тубусам. Так, нешта злавіў на нашу тэнкару. Ёсць рыба. Вуда гнецца. Не ведаю. Паставіў мушку на уклейку ці ельца, а взяў харус, напэўна. Так, зараз тебе ось і абнавіў. Так, і падхватнік, як заўжды. Так. Не буду яго з вады поўнасцю даставаць. Так. Прыйдзецца крыху патрымаць у руках. Все. Такі жвавы хлопец. Так, на што там злавіў-то? Вось на такую мушку самаробную. Не ведаю, я тут спрабаваў камара, зрабіць імітацыю камара. Вязаў так на ельца, але вось як бачыце, клюнуў на такую мушку невялікі харыус. Развялось іх тут. 3 гады назад я тут ельцоў лавіў. Ну то добра. Хай іх будзе больш. Собирать я довольно просто. Есть такая вот бобинка. Каб зручней было потом разматывать гаплик сюда с мухой прям. Все, и наматываю разом с поводком
наступным разом, каб прасцей было яер сабраць. І просто так ось намотав і у тубус положив. Взяв, потягнув. Все даволі просто. Філасофія гэтага віда лоўлі. Чым прасцей, тым лепш. Все. Можна возить з собой там у падарожжа, там розныя вандроўкі. Яна не замінае, яна лёгкая, яна грам 100 напэўна важыць. Нават з гэтым тубусам, ну грам 200, мабыць, будзе. Пра што яшчэ хацеў бы сказаць менавіта пра гэты спосаб у беларускіх умовах. Малыя рэчкі зараз пачынаюць ужо так добра зарастаць, і са спінінгам, і з нават звычайнай паплавочнай вудай падабрацца да рыбы і вельмі складана будзе. Вось, і ёсць у мяне такія думкі паспрабаваць яе на галаўня такім метадам, што навязаць гэтых жукоў паболей розных і просто прайсціць па гэтым вокнам, пакідаць, таму што з-за травы можна будзе так зрабіць добры закід і праводку правесці. Ну, пагляджу, што правядзем эксперымент. А я спадзяюся, што гэты міні-агляд вам быў цікавы і карысны. І як заўжды, дзякуй, што даглядзелі, і да наступных сустрэч.